Толькі ў сэрцы трывожным пачую за краіну радзімую жах, успомню вострую браму святую і ваякаў на грозных канях. В белой пене проносятся кони, рвутся, мкнутся и тяжко хрипят. Стародавней литовской погони не разбить, не спынить, не стрымать. Бязмерную даль вы ляціце, а за вамі, прад вамі гады. Вы за кім у пагоню спяшыце, дзе шляхі вашы ідуць і куды? Мо яны, Беларусь, панесліся за тваімі дзецьмі ўздагон, што забылі цябе, адракліся, прадалі і аддалі ў палон. Біце ў сэрцы іх, біце мячамі, не давайце чужынцамі быць. Няхай пачуюць, як сэрца начамі аб радзімай старонцы баліць. Маці родная, маці краіна, не ўсцішыцца гэтакі боль. Ты прабач, ты прымі свайго сына, за цябе яму умерці дазволь. Усе лятуць і лятуць тыя коні, срэбранай збруяй далёка грымяць, старадаўнай крывіцкай пагоні не разбіць, не спыніць, не стрымаць. Пакладзі, ласка. Добры дзень, шаноўнае спадарства. Мяне завуць Аляксей Дзекавіцкі. На платформе Беларус Тумораў у эфіры праграма «Рэспубліка». У прынцыпе, вы зараз з'яўляецеся сведкамі гістарычнай падзеі. Паглядзіце, людзі з розных краінаў, з розных кантынентаў прачыталі па-беларуску класічны верш нашага класіка «Масло масляное», «Пагоня» Максіма Багдановіча. Усе мае госці не толькі вывучылі беларускую мову, але штодзённа альбо амаль штодзённа ёй карыстаюцца у працы, у побыце, для сваіх хобі, з розных іншых, у навуцы, з розных іншых прычынаў. І я зараз прадстаўлю гасцей. Гэта Аляксандра Шапаліна, журналістка. Каля Александры будзе сядзець Курт Вулхайзер, доктар ад'юнкт Варшаўскага універсітэта. Он акурат зараз заканчвае лекцыю і прыедзе да нас праз прыкладна 25 хвілін. Далей з левага майго боку Анхела Эспіноза, паэтка і перакладчыца. Тут з правага майго боку Байлун Сюй, які яшчэ сябе заве Валянцін. Гэта магістрант Ягелонскага універсітэта. Тут Алёна Кулей, як яна папрасіла яе прадставіць, мама дзвюх беларусачак. І Тамаш Блядынец, інжынер і рэдактар Вікіпедыі. Думаю, шаноўнае спадарства, вы збольшага ўжо здагадаліся, хто з маіх гасцей з якой краіны. А я вам усім дзякую за то, што знайшлі час прыйсці сёння у гэты такі дажлівы дзень, крыху халодны, але спадзяюся, што ў нашай студыі будзе цёпла. Сёння, дарэчы, звярніце ўвагу, у часы маёй маладосці казалі вот, што ў Савецкім Саюзе ёсць адна мова міжнацыянальных зносін, вядома якая. А сёння мова міжнацыянальных зносін у нас ёсць мова беларуская. Усе, хто тут прысутнічае, ні ў каго з нас беларуская мова не ёсць мовай роднай. Тым не менш мы ўсё на гэтай мове размаўляем. І першае маё пытанне да маіх гасцей будзе такое: раскажыце крыху пра сябе і як сталася так, што вы вывучылі беларускую мову. Адкуль вы, чым займаецеся і як сталася так, што вот вы вырашылі вывучыць беларускую мову. Хотите з мяне пачаць? Так, калі ласка, возьмите мікрафон, толькі вышэй трымайце, калі ласка, это трэба пацаню. От Ёсць? зараз я так, от так. Ага, добре. Ну да. Это будет для этого, для шорцаў. Это не будзе нам перашкаджаць, я спадзяюся. Я шмат разоў ужо распавядала гэтую гісторыю. Я сама з Расеі. Прыехала да Польшчы яшчэ ў 21 годзе. Гэта было перад пачаткам паўнамасштабнай вайны. І так сталася, што калі паўнамасштабная вайна пачалася, мы разам пачалі рабіць гэты падвойныя такія эфіры, таму што каманды не хапала, каб весці эфір цэлы час. І таму увесь час і таму мы вырашылі, што мы будзем аб'яднаць каманды, і мы сядзелі ў кадры расійскамоўнай вядоўца і беларускамоўны вядоўца. І мой першы, самы вялікі страх был наконт таго, што я не буду разумець, што будзе мне распавядаць мой савядоўца, а мы павінны падтрымліваць нейкі дыалог, таму Ну што так, няма вы ў студыі. нейкага падрыхтаванага эфіру, няма нічога гатовага, мы павінны чытаць, не ведаю, там, з нейкіх соцсетак, з тэлеграмаў нейкія навіны, распавядаць, што адбываецца ўвогуле на вайне, таму што, па-першае, было адчуванне, што вайна зараз скончыцца за некалькі дзён, ну, таму што гэта не можа працягвацца доўга. Ну, у сэнсе, гэта было так страшна і так безумна, што мы былі ўпэўнены, што зараз все скончыцца. Але некалькі месяцаў мы вялі гэтыя падвойныя эфіры, і за гэты час я пачала разумець, па-першае, беларускую мову. Я памятаю мои першыя словы. Гэта было, меня навучыў мой савядоўца Валер Руселік, і мои першыя словы былі: «Валер, ты цудоўны хлопец». Это самое важное слово. Так, і гэта было першае, што я вывучыла на беларускай мове. Далей ўжо, ну, канешне, я пачала нейкія кароценькія сказы фармуляваць, і ніяк так сталася, што я зацікавілася мовай праз тое, што я яе чула кожны дзень, праз тое, што яна меня атачала. Вось я аказалась у нейкай даволі унікальнай сітуацыі, калі я была цалкам аточаная беларускай мовай. Ну так, я была ў асяроддзе. Таму што я ведаю, што там шмат хто з тых, хто здесь сядзіць, для іх было праблемай знайсці нейкае беларускамоўнае асяроддзе. Вось у мяне яно было. І я менавіта праз асяроддзе вывучыла беларускую мову, а потым ўжо у меня з'явіўся беларускамоўны муж, і таму я практыкую мову кожны дзень і спадзяюся, што яна становіцца лепей і лепей. Так, Анхела. Анхел, прабачце. Мы тут Ну, націскі прайгралі. Так. Таксама скажу, што не першы раз расказваю гэтую гісторыю. Паспрабую зрабіць гэта цікавы спосаб, таму што, ну, не ведаю, колькі разоў можна это слухаць. Ну, добра, калі мне было 15 гадоў, я атрымала стыпендыю ад Дзярждэпартамента США і правяла месяц у Паўночнай Караліне. А вы скажаце, што Паўночная Караліна да беларускай мовы? Ну і гэта чаму? Таму што там былі людзі з розных краінаў Еўропы, Еўразіі і таксама з розных штатаў США. І, ну, многія людзі размаўлялі паміж сабой на розных мовах. То ну, па-расейску, вядома, ну, таксама былі палякі, з Балгарыі. І украінцы і беларусы часта размаўлялі між сабой, ну, хто па-беларуску, хто па-украінску, узаемна. А я заўважыла, што рускамоўныя людзі наракаюць, што яны не разумеюць, Па-расейску. што яны кажуць, калі яны пераходзяць на свае родныя мовы, ну так, па-беларуску, па-украінску. Я зацікавілася, а потым, ну, што сталося? Праз год у Балгарыі адбылася, ну, такая сустрэча 3 гадоў гэтай праграмы, і у мяне, ну, засталіся з гэтай праграмы проста сябры не толькі, але таксама з Беларусі, якія пачалі уводзіць мяне пакрысе культуру, літаратуру трошачку, музыку, хаця, ну, паглядзім, наколькі, ну, калі будуць песні. Будзе конкурс, так. А потым у 10-м годзе, калі адбыліся, ну, выбары у Беларусі, я напісала, ну, такі тэксцік між вершам і хронікай, артыкулам, нешта такое. І моя сяброўка з Беларусі сказала, што слухай, ты павінная гэта неяк адправіць, ну, таму што яго апублікавалі ў маім горадзе, у Малазе, ў Іспаніі, ты павінная пракласці гэта, ну, неяк на англійскую і адправіць на гэты конкурс, журналісцкі конкурс, які арганізоўваецца ў Варшаве, это быў «Беларусь у фокусе». Я тады была, калі арганізаваўся гэты конкурс, я была студэнткай першага года ва універсітэце, у мяне славянская філалогія была у Гранадзе. Я вывучала, ну, рускую мову як першую замежную, украінскую таксама падвучыла дома, мела пачаць польскую за некалькі месяцаў. І добра, ну, я адправіла гэты тэкст, некім цудам я выйграла гэты конкурс і запрасілі І не было выхаду ўжо, так. Запрасілі мяне сюды, ў Варшаву. І я пазнаёмілася упершыню з людзьмі, з групай людзей. Якая між сабой размаўляе па-беларуску. Ну, вядома, што гэта былі актывісты, журналісты, ну, з палітыкаў хто не быў у турме, ну, то быў на семінарах гэтых і гэтак далей. І я пачула гэтую мову, мне вельмі спадабалася і мова, і людзі, і тэмы, на якія яны размаўляюць, і гэтак далей. Я подумала: блин, Інтэлектуалы, хто па-беларуску, ці інтэлектуальныя тэмы, правильно? Ну, вядома, так. Ну, кажуць, Па-беларуску мова пра іншае. элітаў, мне гэта не падабаецца, але ў гэтым кантэксце, ну, было менавіта так. Ну, што сказаць, так? І мне так спадабалася гэтая мова. І думаю, ну, калі мне цікавая беларуская культура, я таксама сачу за тым, што адбываецца ў Беларусі, я павінная прынамсі на падставовым узроўні, ну, ведаць гэтую мову, валодаць, вывучыць да таго, што, ну, добра, я буду разумець па-беларуску, нават калі не буду ў стане адказваць. Але я так зацыклавалася на этой беларускай мове, што напрыканцы абараніла кандыдацкую То есть дысертацыю. значна больш, чым падставовы ўзровень атрымаўся. Ну, трошкі Не трошкі. Трошкі больш. Ну, потым нейкі час працавала ну, у сэнсе на кафедры беларусістыкі Варшаўскага універсітэта. Цяпер я налей ва універсітэце, але ў інстытуце прыкладной лінгвістыкі, і але ну, таксама так пішу артыкулы нейкія. Не толькі Ну, там- артыкулы, хіба і паэзію нават. Ну, і паэзію па-беларуску. О. А, ну так, это я Ну забыла, так, это дробязь, што конечно. Гэта не ну, як не дробязь? Так, паэзію, так, я пачала пісаць паэзію і ўжо сканчваю гэтым, таму што я ўпэўненая, будуць іншыя цікавейшыя гісторыі. Я пачала пісаць паэзію, таму што гэта такая была моя методыка вывучэння мовы, каб не толькі разумець, а адчуваць, так, гэтую Адчуваць, мову. Але, ну, гэта былі, не ведаю, вучнёўскія тэксцікі, я не думала, што будуць яны. Але, карацей, іх заўважылі ў інтэрнэтах Беларусі, перадалі Рыгору Барануліну, лёгкай яго зямлі. І ён сказаў, ну, неяк адправіў мне кніжку сваіх вершаў і гэтак далей, сказаў, што, можа, варта выдаць гэтыя мае вершы. А потым, на жаль, адышоў, так, і напісалі з літаратурных часопісаў: «Давай вершы адпраў». А я такая: «У мяне 10 вершаў, Ну, давайте хопіць. я дапішу трошкі болей», так? А, ну, і пішу, далей пішу. Супер. Бачыце, атачэнне, вось першы выпуск, атачэнне адыграла ключавую ролю. Я ведаю, што у Валянціна таксама атачэнне мела значэнне. Калі ласка, раскажыце пра сябе крыху, як вы вырашылі з далёкай краіны, з Кітаю, вырашыць беларускую мову. Добры дзень, мяне завуць Валянцін. Як вы ўжо ведаеце, што я з Кітая. І зараз я навучаюся ў Ягелонскім універсітэце на украінскай філалогіі. А мой шлях да беларускай мовы пачаўся зусім выпадкова. То бок на чацвёртым курсе у нас з'явілася беларуская мова як факультатыўная. Але дзе гэта у вас? Тут, Дзе? Кракаве? У Кітаі, так. А, у Кітаі. Ну, гэта ўжо даўно ўжо. Ну і я запісаўся на гэты факультатыўны прадмет, і так пачаўся мой шлях да беларускай мовы. Але, ну, там факультатыўны прадмет, там веды не вельмі глыбокія. І мы два семестры паўтаралі найбольш асноўныя фразы, прывітанне, да пабачэння, і так паўтаралі два семестры. І тады студэнтаў было пяцёра ці чацвёра, я не памятаю. Ну і яны не былі з славянскай філалогіі. Ну і усім было вельмі цяжка вымаўляць, цяжка было вучыць гэтую мову. Ну і на канцы у нас выкладчыца з Беларусі мне сказалі, што зараз у іх ёсць вакансія бясплатна вучыцца у Беларусі. Ну і тады я проста хацеў паглыбіць свае веды па беларускай мове, ну, чаму б не. Ну і сказаў, што я зацікаўлены. Ну і паехаў у Беларусі, каб глыбей пазнаёміцца з беларускай мовай. Але калі я прыехаў у Беларусь, то аказалася, што там сітуацыя. Зусім іншая, што увогуле немагчыма знайсці беларускамоўнае асяроддзе, і амаль усе прадметы таксама былі на расійскай мове. Ну і на заняццях у мяне былі праблемы з беларускай мовай, што хаця я там пісаў дысертацыю на беларускай мове, але на занятках на некаторых не можна было размаўляць па-беларуску. А потым я вырашыў, ну, развязаць гэтую праблему самастойна. І пачаў перакладаць розныя надпісы ў горадзе на беларускую мову, каб беларуская мова была у маім жыцці. А потым, ну і так, ну, зараз мне падабаецца беларуская мова, таму што у працэсе вывучэння гэтай мовы я, ну, як бы чарпаю пачуццё задавальнення з веды, што я з часам даведваўся яшчэ больш. Так. Дзякуй. Зараз, калі ласка, Алёна, возьмите мікрафон, але яшчэ хацеў одно слово сказаць. Это, дарэчы, у вас, Валентин, вельмі рэдкая сітуацыя, калі вы вучыцеся на украінскай філалогіі, што мовы не перамешваюцца, бо это вельмі часта, калі чалавек з іншага, зусім іншага моўнага асяродку і ёсць блізкія мовы, калі вучыш мову зусім, скажем так, іншую, тады няма, а калі блізкія мовы, то яны часто блытаюцца. Я не пачуў у вас у вашай ось выказванні аніводнага украінскага слова. Праўда, Алёна, не было? Так, правда, вітаю усіх. Мяне звуць Алёна. Я жонка беларуса і маці двух цудоўных беларусачак. Як гэта ўсё пачалося, моя беларуская гісторыя? Мы пазнаёміліся з мужам і, канешне, мова нашых адносінаў была расійская. Так як я з Украіны, ён з Беларусі, мы ведаем. Але калі я зацяжарыла старэйшай дачкой, муж сказаў, што вельмі хоча, каб ягоная дачка размаўляла па-беларуску, каб у яе была родная мова беларуская менавіта. Ён запрапанаваў мне размаўляць па-украінску з ім, а ён будзе па-беларуску. Але гэта было для мяне вельмі незручна. Таму такое ўражанне было, што да цябе чалавек гаворыць штосьці, ты яго разумееш, а адказаць нічога не можаш. Хоць і гэтыя мовы вельмі падобныя, але ўсё роўна мне было вельмі нязручна, і я неяк натуральна пачала размаўляць проста па-беларуску. Я нідзе яе не вучыла, проста размаўляючы дома з мужам, вось праз каханне у нашу сям'ю прыйшла беларуская мова. Ужо другі выпадак кахання і мовы. Каханне і мова, так. Так. Дзякую. Томку. Добры дзень. У мяне цікавасць да беларускай мовы з'явілася, я думаю, з двух прычынаў. Гэта было тады, калі я сканчаў сярэднюю школу, яшчэ перад гэтым, як я пачаў студыяваць. І тады у маім жыцці здарыліся две такія рэчы, якія кшталтавалі маю тоеснасць. Адна такая, што я пайшоў на такі фэст, які называўся Watch Dogs. І там я паглядзеў фільм, які мяне вельмі моцна ўразіў. Гэта быў фільм пра рэвалюцыю ў Югаславіі. І я тады пабачыў маладых людзей у маім узросце, якія рэальна змянялі штосьці ў сваёй краіне, якія выхадзілі на вуліцу, пратэставалі. Прабачце. І я просто адчуў гэты рамантызм гэтых падзеяў. Я сказаў: я хацеў бы у чымсьці падобным удзельнічаць. Я хацеў бы быць часткай такога, што я як малады чалавек магу штосьці змяніць, магу змяніць свет у лепшы бок. Ну і другая рэч, якая тады яшчэ з'явілася, то гэта быў інтэрнэт. У мяне дома з'явіўся інтэрнэт, і тады першы раз я мог свабодна, непасрэдна размаўляць з людзьмі з іншых краін. Не толькі чытаць прэсу, не толькі глядзець, што там распавядаюць у тэлевізіі, але прама размаўляць з людзьмі. I tады był taki komunikator, цяпер можа ўжо мала хто памятае, ён называўся IRC. І тады я па інтэрнэце, па гэтым IRC-у размаўляў з беларусамі, з украінцамі, спачатку, канешне, на англійскай мове, no ale ja больш і больш пачаў разумець, якая там сітуацыя, пачаў разумець абставіны. I tады, tam był chyba 2001 год, якраз тады у Беларусі прыбліжаліся wybory i tады była tam taka organizacja Zubr. No i tak атрымалася, што я пазнаёміўся з некалькімі людзьмі, якія былі звязаны з гэтым Зубрам. Ну, мы пачалі размаўляць, я пачаў цікавіцца гэтым, я хацеў гэтым удзельнічаць, хацеў дапамагаць. І я там зразумеў, што беларуская мова — гэта не проста толькі мова, але гэта пратэст. Значыць, кожнае беларускае слово, якое ты скажаш, гэта як бы маленькі пратэст, маленькая дэманстрацыя. І кожнае беларускае слово, якое ты скажаш, гэта такі маленькі удар у гэтую сцену, якая аслабляе гэты рэжым, гэтую дыктатуру. І тады я адчуваў вялікую такую матывацыю. Бо гэта не было проста тое, што воно цікава вывучыць новую мову. Только я зразумеў, кожнае слово, якое я скажу у размове з беларусамі, кожны раз, калі я скажу людзям пра беларускую мову, я дапамагаю справе Беларусі. І гэта мне давала вельмі вялікую матывацыю. І таму я настолькі моцна матываваўся, што я вывучыў беларускую мову до такой узроўні, як цяпер яна ў мяне ёсць. Ну супер, я таксама веру ў моц слова і лічу, што вот кожнае слово, якое будзе сказанае ў гэтай студыі, таксама ёсць, можа, не ударам, але пэўным прыкладам таго, як можна вывучыць мову, як бы не будучы нават з Беларусі. Я лічу, што такі прыклад важны. Не ўсе тут з вас былі ў Беларусі, як я разумею. Вот ужо Валентин пачаў гаварыць пра это, он прыехаў у Беларусь і Анхела, вы... Саша, вы же не были ў Беларуси? Была, конечно. Были? Конечно. А, ну вы говорили Да, там это давно. Ну вы говорили по-русски там, и Конечно. все. Это было А, больше- возьмите микрофон. Добра. То есть вы приехали, вы говорили, там по-русски все было окей. Так, все было. А вот скажите, я вот па сабе памятаю, што пакуль я не пачаў працаваць таксама часткова на рускую службу Радыё Свабода, я быў перакананы, што добра размаўляю па-расейску. Потым меня правілі пастаянна, я, допустим, казаў у матэрыяле папа Ян Павел II. Иоанн, Иоанн, какой Ян? То есть Иоанн. И потым мы пошли на пиво с моими коллегами из русской, классные вельмі, там Андрей, Саша, прывітанне ім. И я кажу: «Слухайте, ну скажите мне шчыра, у меня акцент?» Они так все: «Нет, Леш, у тебя не акцент, у тебя говорок». Это слово «говорок» вельмі файнае. Вот калі вы былі у Беларусі, там людзі по-руску говорили с говорком или это была чистая мова? Насамрэч я гэтага не чую. Ну, у сэнсе, мне распавядаюць, што ёсць нейкі там, напрыклад, мой муж. Ён упэўнены, што ён ніяк інакш гаворыць па-расейску. Я гэтага не чую. Я ўвогуле не чую акцэнтаў. Напрыклад, і доўгі час, напрыклад, я не ведала, што такое маскоўскі акцэнт. Вы з Москвы же. А я з Москвы, так. І я не ведала, як гэта гучыць, ну, сэнсе, я не адчувала розніцы паміж там нейкімі вось, як кажуць, говорамі. А, напрыклад, там у Расіі, у расійскай мове іх таксама шмат. Яны Абсалютна. розныя, яны ў кожным рэгіёне нейкі свой говор, нейкія свае словы, і гэта па-першае, гэта цудоўна, па-другое, гэта натуральна. Ну, сэнсе, Так, конечно. І бо мова, яна адрозніваецца. Але у мяне я не разумею чаму, але я гэтага не чую. Ну, сэнсе, і калі там хтосьці з беларускіх калегаў пераходзіць на расійскую, каб там яго разумелі там, напрыклад, у нашай рэдакцыі тых, хто не разумець беларускую, я не адрозню. Ну, сэнсе, я б не пачула, але, напрыклад, мой муж заўсёды звяртае увагу, тыпу: «Ты чуеш, як ён прамаўляе «ц»? Ты чуеш, вот «дзеці»?» Я такая: «Слухай, «Дзеці». ну, по мне так, ну, прыкладна тое ж самае». Ну, тыпу, Ну так это благословенство не чуць акцэнту, не звяртаць на это увагі. Ну, сэнсе, я не ведаю, ну, я не, ну, можа, калі. Прям прыслухавацца і звяртаць увагу, то так, там пакетик, дзеці і гэтак далей. Але, ну, я не чую, ну, у сэнсе, вось калі, напрыклад, хтосьці там на вуліцы кажа па-расейску, і муж мне такі: «Ну, ты бачыш, што яны беларусы?» Не, не бачу. Ну, у сэнсе, А, у сэнсе, ну, у сэнсе- па акцэнце, што па-руску ці то Ну, украінцы. так. Ну, сэнсе, так, там, окей, ёсць там нейкі украінскі акцэнт, напрыклад, ёсць. Г і гэтак далей. Але, ну, напрыклад, у нейкіх там памежных рэгіёнах Расеі таксама, Таксама ну, у ёсць. сэнсе, там нейкая брянская. Не будзем там, хаваць, што там і беларускі акцэнт ёсць. Конечно, ёсць, конечно. Не, ну, шмат, ну, сэнсе, і таму і мне, напрыклад, складана ну, аддзяліць неяк розныя акцэнты. Я не чую, але, напэўна, яны ёсць. Калі хтосьці чуе, ну, Ну. Анхела, вы прыехалі ў Беларусь і кажаце: «Прывітанне». І што? Или вы не Ну, казалі і нічога, прывітанне? адказвалі па-расейску Здравствуйте. нормально. Ну, таму что, ну, я чула і я ведаю, што шмат людзей сутыкаецца з моўнай дыскрымінацыяй. І, ну, часам зусім зусім рэдка было, але я такі чалавек, я не вельмі вялікая, я заўсёды усміхаюся, відаць, што я нейкая замежная, не беларуска. Часам пыталі, ці я з Украіны, напрыклад. Але, ну, добразычліва. Звычайна, ну, па-расейску адказвалі. Часам я разумела, часам не, ну, таму што ва універсітэтах, вядома, ну, першая замежная мова, потым, што я памятаю з тае расейскай. Ну, Але гэта ёсць таксама такое, што, паглядзім. маўляў, як это можна разумець па-беларуску, а па-расейску не, да? Ну, так. Бываюць такія пытанні. Ну, але я разумею. Ну, у сэнсе, я па-расейску разумею. То есть, як бы вы не сустрэліся з нейкай такой непрыязню чуть не? Толькі памятаю адзін такі выпадак, і гэта быў страшны выпадак, не ведаю, ці расказаць, таму што ў нас такая мілая атмасфера. Але у нас это яшчэ час такі, што можна і для дзяцей расказваць. Добра, ну, гэта было на фэсце Стральцова Менску. Я памятаю, гэта быў люты, і гэта быў люты-люты. У сэнсе, мінус 26 тэмпература. Для вашай краіны Ну, акурат тэмпература, ну, у сэнсе, для майго рэгіёну так, але ў Іспаніі бываюць і такія тэмпературы. Мінус 20? У гарах і ў цэнтры, ну, так, гарах. так, ну, і не толькі. Ну, Іспанія вельмі розная. Я у Іспаніі, я паходжу з горада, які бліжэй да Афрыкі, чым да Францыі. Ну, таму для мяне так. Ну, это вельмі халодна. Выходжу з фэсту а другой ночы. І, ну, неяк, ну, там, ну, здаецца, што нават Андрэй Хаданович гэта быў, выклікаў мне таксоўку, таму што ў мяне памёр тэлефон, батарэі няма. Хаданович памёр там. замаўляе мне таксі і прыязджае. Я такая кажу, ну, такі адрас, гэтак далей, мяне чакалі, ну, сябры, у якіх я ну, Спынілася. Ну, так. І ён пачынае, ну, нормально говорить, ну, не ведаю, як яны кажуць гэта, ну, говорите нормально, нормальном языке, бла-бла-бла. Ну, а я не хочу, потому что я ў Беларусі размаўляю па-беларуску. Кропка. Ну, хіба што хтось, ну, скажам, я сустракаю ну, якога-небудзь турыста, мігранта, не ведаю, па-ангельску размаўляем. Але або ангельская мова, або беларуская, або ўжо іншая замежная. Ну, таму што прынцыпы ёсць у чалавека. Калі адказваюць па-расейску, я нармальна стаўлюся, я ведаю, што ў людзей, ну, розныя сітуацыі, розныя гісторыі, я разумею, галоўная камунікацыя, але каб я размаўляю па-расейску, ну, то не, ну, гэта не хачу. І чалавек пачаў, ну, з пагрозамі, карацей, ну, што я магу паехаць куды-небудзь не туды і нешта вам зрабіць і пакінуць вас у лесе, так, нешта такое, калі не будзеце размаўляць нармальна. Я такая: «Ну, слухайце, Ну, это мяне рэдкасць такая. чакаюць сябры». Яны ўжо пытаюць, мяне тэлефон мёртвы, карацей, я такая прыкідваюся, што ў мяне тэлефон. І яны казалі, што дзе я, таму што яны палічылі час, мы ўжо вельмі доўга катаемся, і яны выклікаюць міліцыю. Таму адвезці дадому і давайте не размаўляць, ну, таму што я нармальна размаўляю на беларускай мове, і ўсё. Ну, гэта адзіны выпадак тады Так, можа, нейкі чалавек быў, так, але, нездаровы. ну, гэта я разумею, што так нездаровы чалавек, а звычайна, ну, людзі добразычліва, ветліва, нармальна, ну, нават часам кампліменты нейкія скажуць, нармальна. Ну, файна. Вы, дзякуй, Анхела, вы, Валянцін, ужо расказалі крыху. Пра то, як вы прыехалі ў Беларусі і што не было. Хочаце што-небудзь дадаць? Ну, канешне, калі я быў у Беларусі, я нейкі час размаўляў толькі па-беларуску, а нейкі час размаўляў толькі па-расійску. А калі я размаўляў па-беларуску у амаль ва ўсіх публічных установах, то людзі ставіліся да мяне, ну, некаторыя ставіліся да мяне не вельмі добра, а некаторыя ставіліся да мяне, ну, досыць добра. Канешне, былі выпадкі, калі я загаварыў па-беларуску, а у адказ я пачуў фразы тыпу «Говори по-человечески», тыпу Я не понимаю, говори по-русски». Ну, але У вас я добры рускі, акцэнту няма. Я не, ну, в сэнсе, ну, Ну, але, ну, зараз я ўжо перастаў. Ну, я ўжо зараз не бяру гэта блізка да сэрца, таму што часам, якая у нас першая мова, часам гэта не нашы выбары. Ну і зараз стаўлюся да абедзвюх гэтых моў аднолькава. Так. Алёна, вы былі ў Беларусі? Канешне. Ну, але вы там як? Мы паўсюль былі з мужам у Беларусі, мы аб'ездзілі ўсю Беларусь. Такіх цікавых гісторый я прыгадваю толькі вось мне адразу прыйшла, што калі мы былі ў Менску з мужам і прыйшлі ў краму, вялікі супермаркет. І акурат тады змяніліся грошы. І мы прыехалі, мы ж жывем у Польше, прыехалі ў Беларусь, ну, самі яшчэ там до конца не ведаем, што і як. Вось і стаім, размаўляем з мужам па-беларуску паміж сабою штосьці. І касір просто сядзіць і кажа: «На, мне вось гэтую купюрку і вось гэтую». Яна палічыла нас за іншаземцаў, што мы просто не беларусы. Яна не З зразумела. Канады. А. Яна А. не зразумела. Можа, яна думала, што мы з Украіны, што размаўляем А ў па сэнсе, сваёй мове. што ясна. Што нейкай іншай мове, да? Так, на іншай мове, але гэта было міла, ўсё роўна ніколі я не сустракалася ні з агрэсіяй. Шчыра кажучы, я і саромілась, калі мы былі яшчэ ў Беларусі, размаўляць да людзей, калі не ведаюць, ці яны ведаюць беларускую, ці не ведаюць, і так думаю: «Божа, я да іх буду штосьці навязваць». Але зараз, калі б я прыехала ў Беларусь, моя бы мова была толькі выключна беларуская. Тамаш, што-небудзь цікавае з Беларусі? Успамін? Так. Баявой маладосці? Так, я некалькі разоў быў у Беларусі, быў у большасці вялікіх гарадоў і некалькі невялікіх там мястэчак таксама. І я скажу так, як я размаўляў з беларусамі і пытаў іх, чаму яны не размаўляюць па-беларуску, яны часта гаварылі, што шмат хто рэагуе на гэта адмоўна. Шчыра кажучы, я ніколі з такім не сустрэўся. Я заўжды ў Беларусі размаўляў па-беларуску, і заўжды рэакцыі былі вельмі, вельмі пазітыўныя. Людзі рэагавалі класна, прыемна, сяброўска. Była taka sytuacja, że my пайшлі ў музей у гарадзе Раўбічы каля Мінску, там знаходзіцца музей іканастасаў, зробленых са сломы. І я там даведаўся, што ёсць іншая цэна на квіткі для іншаземцаў, а іншая цэна для беларусаў. І там розніца вялікая. І мне палічылі як беларуса, бо сказалі: «Вы так класна размаўляеце па-беларуску, што мы будзем вас лічыць як беларуса». О, то есть ёсць нават карысць эканамічная ад таго, Так. што размаўляеш па-беларуску. Так, і таксама памятаю, што ў Магілёве я пайшоў у такую краму з сувенірамі, і там, калі яны пачулі, што я размаўляю па-беларуску, то яны сказалі: «Пачакайце, мы вам пашукаем сувеніраў па-беларуску». Што ім трэба было пашукаць сувеніра па-беларуску, але яны рэагавалі вельмі пазітыўна. І ніколі, ніколі не сустрэўся з адмоўнай рэакцыяй на беларускую мову. А з такіх, ну, можа, крыху смешных сітуацый я скажу, што калі я быў назіральнікам за выбарамі, у нас быў перакладчык. І пераклад, калі я гаварыў да афіцыянткі ў рэстаране ў Беларусі, гэты перакладчык хацеў перакладаць з беларускай мовы на расійскую да афіцыянткі. Я сказаў, што не трэба, афіцыянтка дакладна разумее, але такі быў першая як бы рэакцыя аўтаматычная, што гэтая перакладчыца пачала перакладаць на расійскую мову. Добра, дзякую вам за гэтай гісторыі. Я все-таки думаю, што в большасці сапраўды рэакцыі пазітыўныя на мову. Калісьці я ляцеў, быў на лётнішчы, это даўно было, можа, 99 год ці 2000, з такім старэйшым маім калегам з радыё, а ён большае жыцця пражыў в Амерыцы. Мы з ім размаўлялі па-беларуску, і тады памежніца паглядзела на нас і кажа калегу: «Гэтыя дакладна з Канады». Чаму з Канады, не ясна было, але менавіта з Канады. Добра, шаноўныя мае, давайте крыху, так сказать, дадамо забавы у нашу перадачу. Музычны конкурс. У мяне ёсць раз, два, три, четыре, пять, шесть. Шесть песняў. Тэарэтычна у кожнага, я спадзяюся, зараз прафесор уже павінен где-то прыйсці, но калі не прыйдзе, значыць, ему пакінем песню тую, которую ніхто не угадаў. І тэарэтычна у кожнага ёсць шанец угадаць якую-нибудь одну песню. Зараз я попрошу поставить першую. Мы будем даваць вельмі караценькія кавалачкі, бо ведаеце яшчэ правілы Ютуба, чтобы нам не заблакавалі за там. Не думаю, что калегі беларускія музыкі будуць надта хацець, каб это заблакавалі, але на всякий выпадак. Так што даем кароткі кавалачак, 5 секунд. Калі ніхто не дагадае, то яшчэ 5 секунд, но калі не, тады, значыць, называю гурт і песню, і тады ідзем далей. І тады я папрашу, значыць, рэжысёрку паставіць першы кавалак. Хто-нибудь ведае? Так, Анхела. Колькі там чарапахаў было? Пять? Тры. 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 І хто это выконвае? І хто? НРМ. Правильно. Правильно, поехали. Цяпер другі. А вы ўвогуле ж чуеце, правда? Бо я вуху чую. Так, ну, як бы угадали, правда. Давайте другі кавалак, калі ласка, калегі. Паю, паю, люлі, люлі, гей. Але песня якая? «Спіць над лесам Аблучынка»? Так, это «Калыханка», але ў выкананні Данчыка. Добра, так, разумею. Ну, залічваем, так і быць. Давайте наступную, што у нас? Осень, адчуваю сябе госцем. Нет. Хто-нибудь ведае? Навібэнд, конечно, «Осень», «Лістапад». «Лістапад», правильно. Это я тут, вы прабачце, я в основном поставил такие, выбрал такие песни для дзядоў, але ведаючы, што ў рэжысёрцы сидзіць вялікі фанат Наві Бэнд, думаю, ну трэба поставить, да, і тут вот есть. Так, что у нас еще? У нас еще три песни. Поехали. Ой, мне баюць казкі сны вясеннія праталіны. Ніхто не ведае. Сябры мои, гэта спадчына ад прадзедаў спакон векоў нам засталася спадчына у выкананні акурат Песняроў. І яшчэ дзве песні. Мы твае хмалі і воды. НРМ. Не. Не Яшчэ. пакіне нас надзея. Польскі спявае. Не. Не, гэта Радыё Свабода. «Свабода». «Уліс». «Уліс», Слава Корань, Радыё Свабода. На Радыё Свабода я працаваў шмат гадоў, таму это мне блізкае майму сэрцу. Калісьці, уяўляеце сабе, гістарычная падзея, я калісьці ўручаў на фестывалі Басовішча «Улісу» нейкі там, не памятаю, нейкі прыз за гэтую песню. Боже мой, калі б я падумаў, што калісьці я буду працаваць на Радыё Свабода і ўручаць музыкам, которые былі, ну, небожителями ад радыё, на котором працую, прыз. Цікава. І апошняя. Мы твою господу завещаем святый вечер добрым людям. Да, не. Ніхто не ведае? Гэта палац, Без панятку. Святы вечар і Алег Хаменка, который, на жаль, зараз знаходзіцца у турме, таму такім чынам хацеў таксама узгадаць і пажадаць яму сілаў вытрымкі. Добра, дзякуй за гэты конкурс. Нема прафесара з Амерыкі, калі б ён тут быў, угадаў бы ўсё. Ну, але прыкладна палова на палову, і так не дрэнна, і так не дрэнна. Калі б мне паставілі іспанскую музыку, я бы не думаю, што я угадаў. А не, вядома, акрамя такіх, што ўсе ведаюць, але я знаю адзін Тierra Santa, металёвы гурт іспанскі, да. Вось. Далей, памятаю, 90-е гады, я з Пінска і пражыў палову жыцця на Палессі, большую палову. Я памятаю, што аднойчы да нас прыехалі ў госці галандцы, і то, можа, 96 год, так вот, сёмы, яны прыехалі і папрасілі, ну, звычайна, што людзі просяць там, знаешь, тут паглядзець помнікі там, а яны папрасілі завесці іх на балота, знайсці балота. Ну, пасля сацыялістычнай, камуністычнай меліярацыі там балот не шмат засталося на Піншчыне, але былі все-таки. І мы завезлі іх на балота, там такіх чалавек 4-5 былі, і пару чалавек былі такіх ужо, ну, тады мне они падаваліся ўвогуле какие-то дзедамі, ну, ім можа было там 60 гадоў, 70, падаваліся нейкімі старажытнымі, так сказать, ну, древними стариками. І раптам адзін з іх пачаў плакаць. Ну, а этом болоте, ну, там комары, ну, я думаю, что они тут, и это еще плакать пачаў, думаю, что, я говорю, а что вы, как бы, ну, не емко ж пытаться, мало ли, что человек, может, вспомнил, что молодость, там, каханне, ці что. А он кажа, что вот гэта тое, чаго у нас нема. А что было еще, калі я быў дзіцём, я памятаю гэтыя балоты, вот этот запах этого болота. Я думаю, боже мой, вот это да. У нас золоты запас, кажуць, у Беларусі няма экспортных товаров. Вот, привозь голландцев на болото и продавай им запах, да, там, як это продаюць там пушки там, с паветрам Вільні, допустим, да, с паветрам пінскіх болот. Для меня, я тады быў вельмі маладым чалавекам, для меня это быў нейкі сюр. Думаю, боже ты мой. І вось это мне неяк узгадалася, калі я думаў пра тое, вот, можа, у вас таксама хтосьці балота любіць і балаты. В сэнсе, а што, по-вашаму, вот можа захапляць у Беларусі людзей з іншых краінаў? Ну, скажи ты беларусу, что болото круцей за іспанскі пляж, да? Ці там, допустим, за Вялікую кітайскую сцяну, ці за, не ведаю, Гданьск, ці там, скажем, Закарпацце, ці я не ведаю, што яшчэ, да? Вот што можа ў Беларусі захапіць такое, что вот вау, классно, да? Вот мы б сюды приехали і параілі прыехаць ну, нашим землякам. Хто пачне? Давай. Я захапіўся, калі я прыляцеў у Беларусі, а менавіта часцінёй. Чысцінёй? Так. На вуліцы вельмі чыста было. Таксама, ну, мяне таксама запрасілі у кватэру да сяброў. І у іх дома таксама вельмі чыста было. О, Гэта такі парадак, якога я яшчэ ніколі не бачыў. Усё вельмі чыста. Запрашаць людзей і паказваць: глядзіце парадак, да? Алёна. Магу дадаць да гэтай чысціні: мне яшчэ падабаецца ў беларусах і ў Беларусі тое, што ёсць такая не абыякавасць. То бок, Неабыякавасць. Так, то бок яны дбаюць пра ўсё, што вакол, не толькі у сябе у хаце і на падворку, а і поза плотам. Таму што і калі праехацца нават маленечкімі вёскамі, усё просто вельмі задбана, усе просто не толькі пра чысціню, а і пра кветачкі, і ўсё вырошчваюць, і гэта просто прыгажосць такая вакол. Во. Ну, чысціня ў Беларусі — гэта вельмі вядомая з'ява, і кожны, хто прыязджае ў Беларусь, пра гэта гаворыць. Сапраўды так і ёсць. Ёсць такія краіны, пра якія часта гаварыцца, што яны вельмі чыстыя, што, напрыклад, там Швецыя ці Японія. Ну, Карэя. Так, у параўнанні з німі сапраўды Беларусь. Паўночная. У паўночнай не быў, але там параўнання няма, але у Беларусі сапраўды чысцей за Швецыю. Ну, правда. Дакладна, часта таксама і за Японію. Гэта цікавая з'ява, вельмі такая пазітыўная, в якой варта ганарыцца, і гэта бачна, што гэта ідзе ад людзей, бо тут ад людзей, бо гэта не толькі вот апошнія дзесяцігоддзі, гэта ёсць запіскі, допустим, расійскіх падарожнікаў там з таго ж 19 стагоддзя, дзе яны таксама звяртаюць на это ўвагу, што ў Менску, допустим, вельмі чыста ў параўнанні там, ну, з там Петербургам, допустим. Ёсць таксама вельмі прыгожыя і чыстыя натуральныя возеры на паўночы Беларусі. О, так. Там не так шмат такой турыстычнай інфраструктуры, як у некаторых краінах, але там ёсць вялікі патэнцыял. І варта гэтым зацікавіцца, таму што, напрыклад, у Польшчы на Мазурах, ну, ёсць возеры, але там ужо вельмі так урбанізавана, там вельмі шмат людзей. А калі хтосьці хоча пабачыць такія возеры больш натуральныя, то там у паўночнай Беларусі дакладна ёсць іх шмат, варта іх пабачыць. Ну, балоты сапраўды яны былі знішчаны, але там яшчэ іх шмат засталося. Ёсць. І я бы сказаў так: з кропкі погляду паляка варта пабачыць Мінск. Таму што палякі, калі едуць у Беларусь, яны часта едуць у Гародню. Яны лічаць, што гэта найбольш цікавы горад. Але я бы сказаў, варта паехаць менавіта ў Мінск, таму што Мінск, у Польшчы няма такой, там вельмі шмат такога сталінскага ампіру, якога ў Польшчы ўвогуле няма або вельмі мала. Ёсць Не ў крыху такім ў Варшаве, так. Крыху так, але гэта зусім не той маштаб. Просто Мінск для паляка экзатычна. І калі камусьці цікава пабачыць такую сапраўды іншую архітэктуру у вялікім маштабе, вялікія плошчы, вялікія шырокія праспекты, палацы і гэтак далей, якіх у нас проста няма, варта паехаць менавіта ў Мінск. Гэта не так далёка. Ну, цяпер ввогуле цяжка паехаць так проста ў Беларусь як турыст. Ну, але мне асабіста захапіў Мінск менавіта таму, што ён быў вельмі іншы за польскія гарады. Ну, я тут слова дадам. Ты сказаў, што лічыш, што палякі лічаць, што самы цікавы горад у Беларусі гэта, ну, Гародня, але вядома, я не магу пагадзіцца, бо самы лепшы горад у Беларусі гэта Пінск, конечно. Так, дзяўчыны, чым у Беларусі варта захапіцца? Берыце, берыце. Ці Добра, можна? Ну, можна, варта, трэба. Ну, О. як ужо казалі, прырода вельмі прыгожая, ёсць азёры, ёсць лясы, палі, гэта для мяне экзатычна. Ну, бо там у вас, Таксама, ну, гэта выпаленая то ж земля. самае. Не лепей не горай за іспанскі пляж, просто по-іншаму гэта ўсё. Але для мяне самае захапляльнае з пункту гледжання, скажем так, культуры, ну, гэта хіба што, ну, літаратура, паэзія, вядома, і народнае мастацтва. Бы сказала, ну, гэта вельмі цікава. Гэтыя строі, гэтыя фантастычныя, ну, не ведаю, выцінанкі, напрыклад, ну, для мяне, ну, гэта ж усім круто. Ну, людзі захапляюцца, напрыклад, японскім арыгамі, так ці што, ну, а выцінанка беларуская чым горшая? Нічым. Ну, вось. І што? Ну і ментальнасць людзей мне А вот падабаецца. якая яна, та ментальнасць? Зараз Мне яшчэ у Сашы падабаецца запытаемся таксама. тым, ну, можа, не ментальнасць, можа, не тое слово, а трактаванне іншых, стаўленне да іншых людзей. Бо нават у Менску, калі я была, ну добра, экзатычная архітэктура, то сё, але то, што людзі заўважаюць, так, ну, што у некай бабулькі некая, ну, там цяжкая валізка ці што, дапамагаюць, або мама з дзіцём, або там хтосьці падае ў лёдзе, ну, я падаю ў лёдзе, я не умею хадзіць па лёдзе. І мне памагаюць. У Варшаве мне менш памагаюць. Цікава, Чым у Менску назіранне. памагалі, там, напрыклад, ну, дапамагалі. Таму, ну, мне здаецца, што гэта таксама варта заўважыць. Можа, таму, што беларусаў менш. І гісторыя цяжкая, і краіна іншая. Але Беларуская гісторыя сапраўды цяжкая. О, Ну, не, лёгенькая, весёленькая. Што я скажу? Ну, перадам мікрафон лепей. Я насамрэч уже дрэнна памятаю Беларусь, таму што я была больш за 10 гадоў таму, і гэта было не шмат разоў. У сэнсе, напрыклад, калісьці моя маці працавала у кіно і часта. Здымкі былі менавіта ў Беларусі, тому што было танней, нейкія там Чыста зноў жа. Таксама чыста, ну, сэнсе, ну, не, калі сур'ёзна. І ну, я разумею, што, напрыклад, канешне, Беларусь менш закранутая вось гэты, яна больш натуральная нейкая, яна больш пра прыроду. І калі, напрыклад, я жыла ў Кіеве, я таксама хадзіла, і меня захапляла тое, колькі там было вось гэтай славянскай культуры і як, напрыклад, украінцы зараз, ну, па сутнасці, адраджаюць сваю культуру, і яна развіваецца, і гэтак далей. У Расіі я ўвогуле такого не памятаю, ну, сэнсе, гэта было неяк маргіналізавана. І калі там мы гаворым пра нейкую, ну, пра нейкія там народную культуру, пра нейкае такое, гэта было больш, ну, штосьці там для старэйшых Пакалення. людзей, штосьці такое, ну, тыпу, не моднае. У Кіеве было наадварот, меня захапляла тое, што ты можаш там паехаць, не ведаю, нейкі парк, дзе стаяць хаткі, як выглядалі там у розных рэгіёнах Украіны, напрыклад, за гэтыя дамы, як іх абстаўлялі, што там было, нейкія такія народныя, і там можна слухаць таксама музыку, шмат фестываляў і гэтак далей, і нейкая там ежа. Мне падаецца, што Беларусь в гэтым сэнсе таксама, ну, шмат прастору для таго, каб гэта развіваць. Патэнцыял, і, да? Напрыклад, так, ну, канешне, і, напрыклад, не ведаю, рабіць нейкія рэйвы, то бок мы ведаем, што ёсць Шума, якая робіць такі нейкую ну, і вельмі цікавую музыку, якая пабудаваная на нейкіх народных Этнічных такіх, так. Этнічных, так, матывах, але яна Сучасная. вельмі сучасная. Ну, сэнсе, гэта такі, не ведаю, як его называется, электрафолк, штосьці О. такое. І мне падаецца, што калі мы гаворым пра нейкі там турыстычны патэнцыял, то гэта таксама вось нейкія этнічныя фестывалі, смачная ежа, вельмі натуральныя прадукты. Беларусі смачная ежа? Ну, мне падаецца, так. Правильно. Ну, драники, мачанки. Ніхто, дарэчы, пра ежу не сказаў, да. Не, я ўвогуле я езжу по розным краінам за ежай. Ну, О, я в гэтым кулінарны сэнсе турызм. Так. І мне гэтым таксама Польша падабаецца, таму што тут шмат усяго і шмат таксама розных кухонь, сэнсе, Ну вот, украінскай. беларуская, тут усе у нас это, Междуземноморье, вось там файная где-то в Испании, там где-то, а оказывается, о, мачанка и драники. Ну, таксама смачна, ну, сэнсе, і Я вам яшчэ дзякую, я вам яшчэ раскажу одну сітуацыю з уласнага жыцця. Марыя Содерберг, шведская журналістка, которая шмат таксама займалася Беларусій, вось она рабіла вялікі фотоальбом, яна фотограф, пра Палессе. І так атрымалася выпадкова, мы сустрэліся ў Пінску, бо ніхто не ведаў ангельскай мовы, она да ўсіх звярталася, і я быў тым, хто ведаў, она попросила мяне, значит, вазіць яе па Палесе. Я быў такі вялікі, это 90, можа, які там шосты год, у іх вялікі фотоаппарат, эти дорогие эти стужки там какие-то, Агфа, какие там. И вот мы едем, и она сейчас скажет: «Стой, стой». Спыняемся, вёска, какая-то хата, она чу, чу, чу. Я говорю, а потом 10 метров проедем, зноў: «Стой». И фотография. Я говорю: «Что ты вот, скажи мне, фотографуешь увогуле?» Ну, как бы, я разумею, что можно там один здымак, два зрабіць у этой вёсцы, але что ты хаты фотографуешь? Она кажа: «Ты не разумееш, у вас на Палесе незвычайная, нідзе на свеце такой калярыстыка, то есть колеры, это колеры хатаў». Яна кажа: «Слухай, это такія артыстычныя сумесі фарбаў у вас». У меня такі смех просто вёскі тады пачаўся, бо ведаеце, у чым тады яшчэ, 80-е, 90-е годы, у чым сакрэт быў у гэтых розных колераў? Нельга было купіць фарбу нідзе. І калі хтосьці, допустим, ужо мог купіць, то купляў, допустим, 20 банак этой фарбы. 5 банак ці 10 пакрасіў, 10 засталіся. Прыходзіць потым там брат ці швагер і кажа: «Слухай, у тебя фарба ёсць, бо я вот купіў 5 банак, 5 мне не хапае». Он: «Так бяры, вось». Яны тут змешваюць, потым яшчэ ад кагосьці пазычылі, чтоб хапіла на хату. А які колер з гэтага выйдзе, як бы ніхто не думаў. Ну, больш-менш нармальны, да і всё. І таму і гэтыя маглі гадамі гэтыя, значит, фарбы змешвацца, у каго там у суседа пазычыў, яшчэ ў кагосьці, яшчэ новыя купіў. І таму такія незвычайныя колеры выходзілі. А з пункту гледжання замежніка гэта незвычайна. Творчае вялікія такое дасягненне, што все хаты памаляваныя іначай, думаючы, што гэта вот менавіта хтось адмыслова гэта змешваў, гэтыя краски, іх просто не было, да? Так што таксама вот патэнцыял можна паглядзець. Добра, шаноўныя, давайте яшчэ адзін конкурс, будзе лягчэй, уже не будзе музыкі, не будзе песняроў. Это словаў раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Некаторые, слухайте, я прызнаюся, шукаў гэтыя словы, мы тут з калегам, з Ігарам, шукалі. Я такое словочка одно, слаўцо знайшоў, нават яго і раней не ведаў. Вельмі смешная. Як вы думаеце, што оно значыць? Боже ты мой, мардасцёб. Развышайце, мардасцёб. Мардасцёб. Так, ну. Тады это значыць, што вы Ну, у сказали? сэнсе сцёб гэта як жарт, як некая. Ну. Не ведаю. Мардасцёб. Мардасцёб, значит, это грубый жартаўнік, да? Хто жартуе, да. Я это слово не, ну, я ж таксама не носьбіт, но это, не ведаў. Цяпер слова, я думаю, што все ведаюць, а хто его ведае, можа, і хто і не ведае. Талака. Мікрафон, хто ведае, што такое талака? Я чуў гэтае слово, але Да. Я гэтае слово чуў, але магчыма, не ведаю яго значэння, але Я ведаю, здаецца. Яшчэ раз, да, давай. Ну, гэта такая сацыяльная акцыя, скажам, калі ўсе збіраюцца дапамагчы суседу, напрыклад. Допустим, пабудаваць хату, там, Згарэла дапамагчы, хата. што, да, талакой. Робім талакой Талакой. нешта, да? Ну, Правильно. таму цяпер збіраюць грошы, таксама ёсць такая платформа Талакой, да. талака, каб разам. Так. Добра. Наступнае слово у нас, значит, талаку ведалі, мардасцёба не ведалі. Что такое пстрычка? Пстрычка? А, падобна да польскага. Боже, іду, хацеў уже знайсці, што польскае не было. Напэўна, каб уключыць або выключыць святло. Можа, але пстрычка ў дадзеным выпадку пстрыкнуць. Можна у нос кагосьці пстрыкнуць. О, гэта лепей. Гэта такі, значыць, можна даць шчаўбан моцны, а пстрычка — это лёгкі такі, Ну, так. Да? Лёгкі шчаўбан, это, шчаўбан. Так, пстрычка ёсць. О, зараз будзе слова. Гэта не, ніхто тут не такі, як это слово, это не пра вас. Абібок. А, ну ясно. А, ну это зноў польскае, боже. Но, Я не ўдзельнік. Ах, так. Абібок. Ну, нейкі неразумны чалавек. Які? Неразумны, Неправильно. не? Неправильно. А, я Ёсць думала, яшчэ што варыянты? Алена, ну-ка, кажы, абібок. Ну а што, як, ну прыкладна. Абі-бок. Абі. Абі, в смысле, не оберека, а абі. Абіваць. Абіваць. Абі-бок. Ну, что типу, Теннис? Нет, показываешь теннис. Не, ну, адбіваць, ну. Не. Не, Абі. шчыра ніколі не ўжывала гэтага А слова. вот теперь я спадзяюсь, что не будешь у дачыненні да мужа, допустим, ужываць абібок. Слухайте, хто абівае бакі, это гультай. Гультай — ленівы чалавек, які нічога не робіць. Обібок? По-польску можemy też tak powiedzieć. Ale na polskiej mowie obibok ma inne znaczenie. Obibok po polsku to leń. Ну, To jest ci, kto niczego nie robi. Так, ну гультай, ленівы чалавек. Так. А, окей. Ну, Так, тады- так. Ну, так. Разобраліся. Цяпер ладно, яшчэ одно такое слаўцо. Рыззё. Рыззё. Не, рыззё, так, з Рыгі кто-то. Не, жартую. Рыззё. А, не, тут нават я не ведаю, як это, да чаго можна было бы, як это падумаць, якія асацыяцыі могуць быць. Нема рыззё. Магчыма, у кантэксце скажаце, і мы, можа, Апрануты ў рыззё. у штосьці У не вельмі рыззё. прыгожае. Гэта нават не гучыць як, ну, Как беларускае як слово. беларускае слово. Каталонскае. Это не ведаю. Не валодаю настолькі, ну, там. Да кітайскай таксама не падобна. Слухайте, рыззё — гэта такое старое падранае адзенне. Як Да. абарванец нейкі. Так, абарванец, о, у рыззі, да. Хорошо. Ну все, засталіся у нас тры слова, які вы, напэўна, будете ведаць. Тут все вясковыя людзі. Адразу я ведаў, што скажаце. Свіран. Что такое свіран? А, так. Не, это по-польску есть, не может быть. Не, по-польску няма такого слова. Боже ты мой, ну кажы, добра. Свіран — гэта будынак на вёсцы, дзе трымаюць зярно, напэўна. Правильно. Правильно. Я ведаю, таму што ў Вікіпедыі проста пісаў пра гэта калісьці. О, пан прафесар, заходзьце, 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 сядайце, сядайце, калі ласка. Да нас далучыўся спадар прафесар, да, Курт Вулхайзер, доктар і ад'юнкт Варшаўскага універсітэта. Дзякуй, што вы да нас далучыліся, дзякуй, што прыехалі. Вы прапусцілі музычны конкурс, дзе бы, я сказал, вы угадалі бы ўсе песні. Калі ласка, тады мы перарвем наш другі конкурс. Я для вас паўтару такім экспромтам гэтыя беларускія словы. Можа, вы будзеце ведаць, бо у нас тут палову слоў не ведалі, цяжкіх беларускіх слоў. Але на пачатак скажыце, калі ласка, пра сябе некалькі слоў і скажыце, як так сталася, што вы, ну, ў галаву вам прыйшло вывучыць беларускую мову. Мяне зовут Вышэй трымайце, калі ласка, мікрафон. Мяне зовут Курт Улхайзер. Я Возьмите, не, секунду. Просто покажите, калі ласка, бо у нас тут тэхніка, да. Складаная тэхніка. Так. Вось. Всё добра. Мяне зовут Курт Улхайзер. Я са Злучаных Штатаў. Ну, вырас у штаце Каларадо на захадзе, але, ну, апошнія, ну, амаль 20 гадоў я жыў у штаце Масачусетс, ну, пад Бостанам, выкладаў там у розных універсітэтах, у тым ліку у Бостонскім каледжы, у Гарвардскім універсітэце. А цяпер я ўжо працую у Варшаўскім універсітэце на кафедры беларусістыкі. Вось. Ну, як это сталася, што я вырашыў вывучаць беларускую мову? Ну, гэта доўгая гісторыя, але, ну, калі я паступаў ва універсітэт, это у далёкім 79 годзе, Савецкі Саюз толькі уварваўся У Афганістан. у Афганістан, вырашыў, ну, трэба вывучаць расійскую мову, трэба ворага. ведаць свайго ворага. Вось. Ну і карацей, доўгі час вывучаў расійскую мову, потым пачалася тут у Польшчы пачаўся рух «Салідарнасць» у Польшчы, я вырашыў вывучаць і польскую мову. А потым ужо у другой палове 80-х, это ўжо перыяд перабудовы ў Савецкім Саюзе, я даведаўся вось, пра беларускі нацыянальны рух у Савецкай Беларусі. Вось это мне было цікава. А паралельна я яшчэ ну, я вырашыў займацца славянскай лінгвістыкай, і я зацікавіўся гісторыяй кнігадрукавання ва ўсходніх славян і, конечно, даведаўся пра вось Скарыну, ягоную дзейнасць. Вось это мне было вельмі цікава. Я пачаў вывучаць вось гісторыю беларускай мовы і ролю старажытна-беларускай мовы у Вялікім Княстве Літоўскім. Мне гэта было вельмі цікава, бо нам нічога не расказвалі пра гэта на занятках па гісторыі. Паверыце, нам таксама не расказвалі. Так. Так што вось гэта мне трэба сказаць, што, ну, спачатку я цікавіўся і гісторыяй беларускай мовы, але пад уплывам падзеяў у Савецкай Беларусі ў другой палове 80-х гадоў я вырашыў вывучаць сучасную беларускую мову і, ну, нейкі час самастойна вывучаў, а потым даведаўся, што ёсць стары эмігрант з Беларусі, ну, пенсіянер, былы бібліятэкар у бібліятэцы Індыянскага універсітэта. Вось, і я якраз папрасіўся да яго у вучні. Вось, і так што это было вельмі цікава, вельмі цікавы чалавек, Палікарп Манькоў. О. Ён Ён быў з Магілёўшчыны, з усходняй Магілёўшчыны, вось, а яшчэ памятаў перыяд беларусізацыі ў савецкай Беларусі. Ну, 20-е гады. 20-е гады, ён нават студэнтам будаваў дом ураду. Так што, вось, ну, вельмі цікавая гісторыя у яго. Вось, і я патрапіў упершыню у Беларусь у 90-м годзе. І вот вы там, калі гаварылі па-беларуску, там якая была рэакцыя? Рэакцыя, ну, здзіўлення. О, напэўна, старая эміграцыя. Ну, а вось, з вось што Канады. цікава, З Канады. я вырашыў, ну, значыць, я перайшоў ад гісторыі мовы да сучаснай сітуацыі. Я вырашыў вывучаць з'яву двухмоўя у гарадскім асяроддзі. Але вельмі цяжка было знайсці двухмоўных тады. І што цікава, вось мае, ну, значыць, я пытаўся у калег, у знаёмых там, ці ведаеце вы людзей, які дома размаўляюць па-беларуску. І, ну, тады казалі: «Ну, ведаю, там ёсць такі чалавек, ёсць такая сям'я», але вельмі іх тады, здавалася, было вельмі мала. Хаця насамрэч я ведаю, што тады яшчэ даволі шмат размаўлялі проста на трасянцы дома ці на, ну, рэгіянальных дыялектах, мала валодалі літаратурнай мовай, так, і тым больш не карысталіся у паўсёдным жыцці. Але, ну, карацей, гэта, ну, першы вопыт быў менавіта ў Цікава. Добра, штат Каларада, праўда? Ну так. Ну, бачыце, якая ёсць сувязь паміж штатам Каларада і Беларуссю, якая ёсць. Каларадскі жук. Так. А, дарэчы, Мяне заўсёды дражнялі. Але вот чаму я не памятаю, у нас, я памятаю, што дзед казаў наліць, бо это каларадскага жука ніяк нельга знішчыць, ну, ведаеце, закапаць нават нельга. І тады трэба было ў ведро наліць керасіну ці бензіну і туды збіраць этих жукоў і спаліць потым, толькі так. Чаму іх называюць каларадскія, трэба паглядзець, я не ведаю. Ну, але ўвесь Ну, час мне палохалі, што амерыканцы скінулі на нас жукоў, чтобы, значыць, не ну, было бульбы. Ну, Так гэта што паміж тэорыя замовы такая ёсць. Стонка. Ну, У Польшчы ж таксама такая тэорыя, да. Стонка, да, каларадскі жук, што таксама. Карацей, вот это. Але у нас 100 сартоў бульбы Але, і так. ну, такі прыгожы штат. Там, О, і вядома. горы. Жукоў няма такіх там. А, ну, напэўна, ёсць. А, вот, заговор раскрыт. Добра, дзякую вам, спадар прафесар. Тады, значыць, мы вернемся до нашего конкурсу. Два слова засталіся, которые еще не угадаў ніхто. Просто покладите на столик. Два слова, которые еще не угадаў ніхто, а потым яшчэ вас праверым. Добра, сябры мои, увага, два слова засталіся. Плявузгаць. Гэта что такое? Плявузгаць. Плявузгаць. Анхел. Анхел. Гэта чытала аднойчы ў каментары на Фейсбуку, але не ведаю, ці ўжывалі ў правільным сэнсе. Гэта было ў сэнсе пляткаваць, крытыкаваць, ну, такім Ну так, гэта тонам. пустослоўе, это нешта такое, гаварыць бязглуздзічу, абы што, чушь, так сказать, молоть чушь. О, ясна. І апошняе, у нас, гляжу, тут чэмпіён Анхела. І апошняе, значыць, слова цяліпацца, цяліпацца, цяліпацца. Можна Алёна? сказаць яшчэ валачыцца. Ну, так, то есть То бок павольна ісці, болтыхацца. так, да, целяпацца. Кажуць, что это, есть такі жарт, ведаеце, ну, это ж лінгвістычны, что слово телепат, телепат, да, который там, это от беларускага слова телепаться. Добра, спадар прафесар, а абібок, что означае па-беларуску? Абібок, я чуў слова, але. Возьмите микрофон, конечно. Абібок, не, хорошо, гультай, не ведаеце. Ага, так. Цяпер пстрычка. Стрычка. Это, дарэчы, так з польскім стрычак, это повесить какой-нибудь. Але пстрычка — это легкий шчаўбан. Свіран. Свіран, ну, это, ну, такая будова. Так. Так. Талака. Талака, ну, калі разам нешта робяць. Вучыцеся, моладзь, вучыцеся у спадара прафесара. Добра. Што у нас яшчэ? Дзякуй вялікі. У нас тут цяпер блок пытанняў такі да кожнага з вас. І нам трэба это пастарацца коротко, таму што у нас ужо больш чым гадзіна мінула нашага эфіру, я нават не заўважыў. Расія. У Расіі жывуць дзесяткі народаў, калі там не сотні, са сваімі мовамі, і гэтыя мовы хутка, некаторыя прынамсі, хутка знікаюць, так? Бо яны у школах часта не абавязковыя альбо там менш абавязковыя, як, допустим, у маёй маладосці, то беларуская мова была такой, ну, ее было менш, чым рускай мовы, дзіцям вайсковых можна было не хадзіць на беларускую мову. І, значит, вот по-вашаму, ці дзяржава павінна ратаваць мовы малых народаў, нават калі большасць жыхароў гэтых вот, праўда, мясцовасцяў ці там рэспублікаў, которые дзе эта мова родная, выбіраюць рускую мову? Ці дзяржава павінна нешта з гэтым рабіць, ці няхай все русіфікуецца, по-вашаму, у вашай краіне? Ну, мне падаецца, што павінна. Ну і ў Расіі, напрыклад, залежыць таксама ад рэгіёну. Дзесьці ёсць рэгіёны, дзе нацыянальная мова, яна вельмі шмат ужываецца, і, напрыклад, гэта Чачня, напрыклад, гэта Татарстан, тыя мовы нікуды не знікаюць, нягледзячы на тое, што, можа, не так шмат засталося там таксама чачэнцаў, ну, сэнсе, не, іх шмат. Ну, напрыклад, у Чачні все размаўляюць па-чачэнску. Но і гэта залежыць ад рэгіёну. Так, мне падаецца, што дзяржава павінна неяк падтрымліваць, але я не ўпэўнена, ці гэта так проста. Ну, сэнсе, я не ўпэўнена, што я не ведаю, мне няма адказу, як выбудаваць сістэму так, каб людзі захоўвалі сваю родную мову, каб яна была прывабная, каб захоўваць, не ведаю, ну, сэнс, чаму ее вучыць. Таму што вельмі шмат людзей, напрыклад, зацікаўлены нейкай, можа быць, нацыянальнай ідэі. Ну, сэнсе, калі, напрыклад, мы гаворым про Беларусь, можа быць, шмат беларусаў, якія зараз жывуць Беларусі, яны, можа, не настолькі захоплены там нейкай беларускай культуры, і можа немагчыма сітуацыя, калі там большасць з гэтых людзей будуць ёй захоплены, але трэба ствараць нейкія, па-першае, ну, нейкія інструменты, каб гэтая мова захоўвалась, напрыклад, не ведаю, выдаваць грошы на пераклады кіно, ну, напрыклад, каб была агучка у добрай якасці і гэтак далей. Ну, сэнсе, калі ты робіш так, што гэта мова, хацяць людзі ці не, атачае іх, яны будуць ее ведаць. Ну, так. Гэта можа зрабіць дзяржава. Таму што, але зрабіць так, каб кожны чалавек у краіне был захоплены сваёй роднай мовай, мне падаецца, што гэта немагчыма. Ну, гэта, ну, сэнсе, нейкая, ну, мэта такая вельмі вялікая, але Ясно. Я, ведаеце, я задаю это пытанне ось кожнаму з вас для таго, што, быць можа, таксама і мы, беларусы, нешта пачуем, так сказать, цікавае для сябе увогуле у вырашэнні моўных пытанняў у розных краінах. Алёна, пасля, ну, нягледзячы на то, што, на жаль, працягваецца дагэтуль вайна, частка людзей ва Ўкраіне ўсё адно застаюцца расійскамоўнымі, праўда? І, по-вашаму, вот што з гэтым трэба рабіць? Ці з гэтым дзяржава неяк, не ведаю, супрацьстаіць гэтаму, ці проста няхай так застанецца, ці гэта неяк трэба рабіць рэзка ці паволі, ці это не трэба ўжо? Ну, ведаеце, шмат украінцаў размаўляе па-расейску. Гэта праўда, і гэта было давно, і людзям цяжка за адзін дзень перайсці вось, таму што вайна пачалась ці што. Але ўлада намагаецца, стараецца зрабіць гэта, можа, у нейкі змушальны спосаб, таму што забараняецца мова на тэлебачанні, кніжкі забаранілі па-расейску, не мае ні ў продажы, ні ў бібліятэках. Можна, конечно, дзесьці знайсці, але ўсё па-украінску. Я лічу, што влада павінна паказваць прыклад, што наша мова павінна быць украінская. Чаму гэта так, у такі спосаб зараз, гэта не павінна здзіўляць нікога, таму што такія адбываюцца падзеі ва Ўкраіне. Але чаму людзі таксама не хутка пераходзяць? Гэта ж не адзін год павінен прайсці, каб чалавек навучыўся. Я хачу яшчэ выказаць, што я вельмі ганаруся, шмат украінцаў перайшло на украінскую, тыя, што размаўлялі па-расейску. Вядома, гэта публічныя людзі, але хто, як не яны, павінны паказваць прыклад усім людзям. Таму Дзякуй. Дзякуй. Тамаш, у Польшчы беларуская меншасць, калі казаць пра беларускую меншасць, ну, мае магчымасць вывучэння, ёсць ліцэі, допустим, таксама з дадатковай беларускай мовай навучання, але ўвогуле ў Польшчы ведаем, што пытанне, як бы, ну, польская мова, вядома, дамінуе, ніякай пагрозы польскай мове няма. Але часам мы бачым вось хаця бы, калі гаворка пра Сілезію, да, пра Слёнск, часам, калі гаворка ідзе пра тое, што прызнаць, не прызнаць, ёсць вельмі гарачыя дыскусіі. Адкуль яны беруцца? Ці як бы гэтыя мовы, кашубская, беларуская на Падляшшы, ці там гуральская, ці яны ну, могуць адчуваць некую пагрозу, то што яны знікнуць як бы праз палітыку дзяржавы, ці не? Перш za ўсё, u Polsce jest zakon, jaki był uwiedziony zgodna z zakonami Eurosojuza, że u każdej gminie, gdzie boż chyba za 15% mownej mniejszości albo nacjonalnej mniejszości, taka gmina może uwieść tam tak nazwaną dopomożную другую мову. Это не другая официальная, але так называемая дапаможная. Можна прыйсці ў нейкі там, сказать, дзяржаўную установу і на этой мове нешта сказаць? Так. Ну, гэта значыць шмат чаго. Там можна, канешне, у установах карыстацца гэтай мовай, але таксама і гміна можа ўвесці jakby іншыя законы, звязаныя з гэтай дапаможнай мовай. І гэта даволі складаная тэма, таму што ёсць у нас моўныя меншасці, напрыклад, кашубы, іх не лічыцца іншай нацыяй, гэта лічыцца, што гэта палякі, але з іншай мовай. Ёсць таксама беларусы, напрыклад, якія там, таксама складаная справа, таму што ёсць беларусы, і у них ёсць права карыстацца беларускай мовай, але гэта вельмі часта, напрыклад, старэйшыя людзі, якія не ведаюць афіцыйнай беларускай мовы. Значыць, яны размаўляюць па-тутэйшаму, яны размаўляюць у сваёй мясцовай мове, але калі да такой бабушкі ёй там в установе пакладуць бумагу на афіцыйнай беларускай мове, такая бабушка не скарыстаецца гэтым, таму што гэта не такая беларуская мова, якой яна карыстаецца. Таму у гэтых людзей ёсць права карыстацца гэтай мовай, але гэта не заўжды дакладна тое, што яны хочуць і што ім трэба. Ёсць таксама і Сілезія, гэта таксама складаная справа, таму што Все моўныя справы складаныя. А, канешне. Тут нават была дыскусія, ці ўвогуле гэта лічыцца дыялектам польскай мовы, ці гэта лічыцца асобнай мовай. Нават у Вікіпедыі напісалі, што гэта этналект, так, каб скарыстацца такім словам, каб гэта не было ні дыялект, ні мова, бо там была такая спрэчка вельмі моцная. Паліткарэктна, этналект. Ну, просто кампраміс такі, які нікаго не задавальняе. Як кампраміс. Ale u Silesii sprawy ідуць так, што там тварыцца такая тоеснасць, што jakby больш і больш людзей лічыцца асобнай нацыяй. Там фарміруецца таксама погляд, што ёсць у них свая мова, невядома, што з гэтага будзе. Калі ў Польшчы была такая больш правая ўлада, яны не вельмі падтрымлівалі гэта, хацелі крыху тармазіць гэты працэс. Цяпер крыху больш да гэтага падыходзіць пазітыўна. Ну, калі сілезцы — гэта асобная нацыя, гэта не самая вялікая меншасць у Польшчы. Ну, але таксама шмат хто лічыць, што гэта палякі проста, якія размаўляюць на дыялекце. Невядома, як гэта, канешне, дынамічныя працэсы, як увогуле ўсе моўныя працэсы. Гэта заўжды неяк фарміруецца, заўжды дзеліцца, злучаецца і гэтак далей. Будзем назіраць за гэтым працэсам, а дзяржава неяк там рэагуе на гэта у залежнасці ад таго, якія там погляды ў палітыкаў. Дзякуй. У Злучаных Штатах Амерыкі, наколькі мне вядома, няма афіцыйнай дзяржаўнай мовы на федэральным узроўні, да? Мільёны людзей штодзённа карыстаюцца, допустим, іспанскай мовай, ну і іншымі. Як вы думаеце, ці вот агульная мова, яна неабходная для адзінства краіны, ці шматмоўнасць — гэта вот хутчэй перавага ў выпадку Злучаных Штатаў? Мікрафончик возьмите. Так, афіцыйна у нас ну, няма афіцыйнай нацыянальнай мовы, але, ну, насамрэч ангельская дамінуе паўсюль. І цікава, што цяпер нават ёсць такі рух за тое, каб ангельская мова была афіцыйна прызнана нацыянальнай. Нарэшце, нарэшце. Так. Бо, ну, увогуле называюць Злучаныя Штаты могілкі моў. Бо усе імігранцкія мовы з часам знікаюць. Это, ну, у выпадку з іспанскай мовай, ну, хутчэй, не па-першае, гэта, можна сказаць, амаль адна з карэнных моў, ну, у плане гістарычна, бо, ну, на паўднёвым захадзе там прынамсі 16-17 стагоддзя размаўляюць па-іспанску, так? Так што, але, ну, калі глядзець, ну, што сталася з нямецкай мовы ў Амерыцы, бо ў пачатку 20 стагоддзя было шмат нямецкамоўных. Нямецкамоўных, былі нямецкія школы нават, але, ну, у сувязі з Італьянская там крыху. Ну, італьянскую, ну, у меншай ступені, але ўжо пасля, ну, падчас Першай сусветнай вайны, дома. ну, у выніку антинямецкіх настрояў там, такіх. Настрояў, вось, ўжо пачалі зачыняць гэтыя нямецкія школы, і не толькі нямецкія, нарвежскія, там, шведскія, так што вось, і, ну, гэта паўтараецца з кожнай новай хваляй іміграцыі, ну, з цягам часу вось, пераходзіць. Але ўрэшце рух той, які выступае за то, што ангельская мова стала афіцыйнай, пераможа, і не будзе праблем. Ну так, і асабліва пры Трампу гэта вось, ну, ён сам, напэўна, падтрымлівае, хаця я не ведаю, ці выказваўся ён на гэты конт, але, ну, я думаю, што сапраўды гэта, ну, частка яго электарата якраз за гэта. Ну, так. Дзякуй вам вялікі. Анхела, у Іспаніі ёсць рэгіёны са сваімі мовамі, праўда? Ёсць. Каталонская, баскійская, галісійская, і часам становіцца вот мова таксама часткай палітычнага канфлікту. У сэнсе, вот рэгіяналізм, мова. Па-вашаму, як захаваць рэгіянальныя мовы, але не ператвараць моўнае пытанне у падзел грамадства? Не ведаю. Шчыры адказ. Не, калі ёсць моўны падзел, ёсць сацыяльны падзел. Я не ведаю, як не Ну, рабіць падзел з падзелу, не? Ну так, але чтобы это не было палітыкай. Вот, глядзіце, яны гавораць па-баскійску, яны, значит, хочуць невядома што, дрэнна жадаюць Іспаніі. Ну это ж не заўсёды так. Не, абсалютна гэта не так. То есть праблемы няма. Не, праблемы ёсць, і не адна праблема, так? Не, праблемы ёсць, канфлікты ёсць. І гэта не адзін канфлікт, не адна праблема. Але гэта, вядома, неадназначная сітуацыя, што калі я выбіраю ў гэтым кантэксце гэтую мову, гэта значыць, што я камусьці, ну, дрэнна зычу, так, чагосьці такога. Не, у Іспаніі, ну, таксама так пануюць гэтыя еўрапейскія законы, рэгуляцыі, як у Польшчы. Ну вось, ранмоўца казаў. І, вядома, былі розныя перыяды, таму што мова Заўсёды, як мне здаецца, ну, можа, недобра я кажу, заўсёды звязаная з ідэнтычнасцю. Ну, і гэта нацыянальная ідэя. Калі хтосьці з Каталоніі прыедзе у Мадрыд і будзе гаварыць з каталонскім акцэнтам, на яго будуць паказваць, што он калхознік Не. з вёскі. У Мадрыдзе акурат не будзе такога, таму што ў Мадрыдзе вельмі мала хто ўжо з мадрыдскім акцэнтам размаўляе. Ну, іншая Мадрыд, ну, гэта такі горад, які Так, там усіх сур'ёзна. працягвае. Ну, Так, то есть, але праблемы ёсць, але не такія вялікія і Не, праблемы калі ёсць, то вы не ёсць ведаеце. розных памераў. Ясна. Так, але гэта не такі падзел або такая логіка, што калі А, адразу Б, так, калі мова каталонская, ну, то адразу ідэалогія такая ці Ясна, то есть сякая. не абавязкова Ну, палітыка, гэта не да? абавязкова. Ёсць, ну, вядома, ну, можа, трохі мней, але ёсць людзі вельмі, ну, правых поглядаў, якія па-каталонску размаўляюць, ёсць людзі, якія за незалежнасць, напрыклад, ну, што разменей, таму што калі ты жывеш у Каталоніі, ўжо немагчыма без каталонскай мовы нармальна працаваць і А, то есть это як бы ну, у сэнсе, ну, як немагчыма, практычна. ну, цяжэй, так, цяжэй. Ну, калі хочаш у публічнай сферы, не толькі ў Каталоніі, Краіне Баскаў, у Галісіі, у Валенсіі, толькі вялікія праблемы. І, можа, я пра гэта скажу, таму што вельмі мала кажуць пра гэтую мову. Ёсць з аранскай мовай, гэта мова ў Арагоне, пра якую амаль ніхто не ведае, і ў гэтым праблема. Потому што хішпанскія, скажем так, суафіцыйныя мовы або рэгіянальныя мовы, яны ўпісаны, адукацыя ідзе на гэтых мовах ці мінімум. Калі ты хочаш у публічнай сферы, здаецца, ўжо B2 просяць, і гэта абавязкова, это вымаганне. Аранская, яна губляецца, яна памірае. Я не ведаю, чаму дакладна, ну, можа, таму што это вельмі маленькая меншасць акурат, Аранская. Так, аранская. У мяне нават кніжка ёсць з апавяданнямі па-аранску. Мы з вами калегі, у меня ёсць тры кніжкі па-палеску, але О. палеская мова, напэўна, выжыве, і аранская выжыве, будзе добра. Няхай жыве. Дзякую. Скажыце, Валянцін, у Кітае як бы, ну, ёсць, вядома, адзіная дзяржаўная моўная палітыка, але пры гэтым ёсць таксама розныя мовы. Праўда, там уйгурская, мангольская, тыбецкая. Дзе, па-вашаму, ёсць вот мяжа паміж неабходнасцю агульнай дзяржаўнай мовы і правам народаў розных захоўваць сваю моўную ідэнтычнасць? Я думаю, што кожны этнас мае права захоўваць сваю мову і сваю ідэнтычнасць. І дзяржава таксама павінна забяспечваць умовы для выкарыстоўвання іх моў. І з іншага боку, калі гэтыя этнасы жывуць у адной вялікай дзяржаве, дзе дамінуе толькі адна мова, то гэта небяспечна, што іхнія мовы выцісняюцца гэтай дамінуючай мовай. І я думаю, што дзяржава павінна паважаць іх права на сваю мову, на сваю ідэнтычнасць. І таксама можна было б правесці паралельна дзве мовы у рэгіёнах, дзе жывуць гэтыя этнасы. Гэта моя думка. Ага, добра, дзякую ўсім вам, што выказаліся. Это цяжкае моўнае пытанне заўсёды, тым больш беручы пад увагу, допустим, нашу гісторыю, калі, вядома, для таго, каб у савецкія часы, а зараз зноў гэта вярнулася, на жаль, для таго, каб зрабіць кар'еру паспяховую, ну, то трэба было гаварыць па-расейску. Цяжка было вельмі выбіць з беларусаў вымаўленне беларускае, так смяяліся з гэтага, што ты кажаш там рюкзак, так, ці там ці румка, а не рюмка, честно, да, честно, нечестно па-расейску. І гэта шмат для каго была вялікая траўма ў дзяцінстве. Мой стары сябра, он гадоў на 10 мне старэйшы, ён беларускамоўны ў жыцці, але он дагэтуль не можа сказаць г. Да? Гаварыць, он кажа гаварыць. Я пытаюся яго, кажу: «Слухай, а я, ну, просто цікава, чаму ты просто так класна гаворыш па-беларуску, а вот этого г не можешь сказать, только г?» А он кажа: «Ты знаешь, у меня быў такі стресс, на меня так быў такі ціск, калі яму гадоў было 10 ці 12, з боку і бацькоў, і настаўнікаў, і усіх, што ён просто штосьці у него здарылася такое, што ён дагэтуль не можа ад гэтага пазбавіцца. Мінула уже 50 гадоў, ён дагэтуль не можа пазнаць, некае нешта там у галаве так пераключылася». Так што это складанае пытанне, але у нас яшчэ былі цяжка вымаўляльныя беларускія словы, але у нас літаральна 2 хвіліны эфіру, тры, таму я іх просто скажу. Па-першае, само слово цяжка вымаўляльны. Цяжка вымавіць, цяжка вымаўляльны. Алёна? О, добра. Сканструяваны, ну да, пераўвільгатненне. Боже ты мой, это пра балаты, патрэбна пераўвільгатненне, так, потым не, это, дарэчы, даслалі, это гледачы дасылалі. Неўтаймоўны імпэт, о, разбэшчанасць, это тут таксама нікого не датычыцца. Теперь это популярное слово, которую зрабілі эту мемавую песню «Шчучыншчына». Яшчэ хтосьці даслаў «шчаслівы шчупак са Шчучыншчыны». Як я? А? Так, шчаслівы шчупак са Шчучыншчыны. Чаму шчаслівы шчупак? Ну, хорошо. І жыццесцвярджальны. О, хорошее слово. Наконец, я яшчэ раз дзякую усім, хто быў сёння, ну, хто глядзеў і хто быў у студыі. Нагадаю, Александра Шапаліна, журналістка, Курт Вулхайзер, доктар і ад'юнкт Варшаўскага універсітэта, Анхела Эспіноза, паэтка і перакладчыца, Валентин Сюй, магістрант Ягелонскага універсітэта, Алёна Кулей, мама дзвюх беларусачак, ім прывітанне, і Томаш Блядынец, інжынер і рэдактар Вікіпедыі. І на завяршэнне два словы. Ведаеце, я пачуў таксама крытыку перад гэтай праграмай, што, маўляў, вось платформа «Рэспубліка» задумвалася як месца гарачай дыскусіі, а ты апускаешься да невядома чаго. Калі вось пагаварыць пра беларускую мову, трэба было б узяць людзей рускамоўных, трэба было беларускіх, каб яны спрачаліся, трэба было падаць дадзеныя: у нас столько-то вот там працэнтаў таго. Я это все трэба, я разумею, что это трэба, что это пытанне таксама важнае, но часам, ведаеце, добры прыклад лепшы чым любая дыдактыка і маралізатарства. Таму я вельмі спадзяюся, што сённяшняя размова акурат была добрым прыкладам для тых, хто хоча, быць можа, перайсці на беларускую мову, але саромеецца, не пераходзіць. Паглядзіце, людзі з розных краінаў, з розных кантынентаў гавораць па-беларуску, не саромеюцца гэтага у штодзённым жыцці таксама, не толькі ў працы. Так што, шаноўныя, не пакідайце ж мовы нашай беларускай, каб не ўмёрлі. Дзякуй і да пабачэння ў наступным выпуску праграмы «Рэспубліка» на канале Беларус Tomorrow.